здаецца, пра інструмент, ну яшчэ крышачку словаў пра інструмент. 1000 год гісторыя гусляў налічвае. Першыя гуслі знойдзены археолагамі яшчэ ў датаваны 10 стагоддзям. Гэта польская знаходка за поле. Другая па храналогіі знаходка з Великага Новгорода з Расіі, 11 стагоддзе. Раннесярэднявечныя гуслі, гэта гуслі лірападобныя, з ігравым акном, іх звычайна гралі вертыкальна. Потым традыцыя гусляў гэтая лірападобная знікае, на яе месцы з'яўляецца традыцыя псалтыравідных гусляў, які прыспеваў яшчэ наш славуты першадрукар Францыск Кары напісаў пра іх. Пісаў, чым гуслі ад псалтыра адрозніваюцца. Тады разнавіднасці былі гусляў у ягоным 16 стагоддзі. І потым гэтыя псалтыравідныя гуслі, яны такія нашмат струнаў, хоць звычайна Скарына яшчэ пісала, што 10 струнаў псалтыравідных гуслях. Хоць на выявах выглядае, нібыта там іх магло быць і шмат. І потым у народную традыцыю, калі гэты інструмент пераходзіць, лірападобныя гуслі, гэта была традыцыя гарадская, зафіксавана археолагамі менавіта в гарадах. Шлемападобныя гуслі, псалтыравідныя гуслі, гэта, в прынцыпе, назва аднаго і таго ж інструмента. Гэта традыцыя была музычная, прафесійная, на ёй гралі прафесійныя скамарохі, прафесійныя выканаўцы ў 15-16 стагоддзі. І калі гуслі трапляюць у народ, гэта ўжо больш даследаваны этнаграфічны перыяд па ўсім балтскім рэгіёне. Гэта 18, 19, 20 стагоддзя гуслі набываюць вось такі выгляд. У фінаў гэта і у літоўцаў, і часткова у латышоў і курзамскіх гэта гуслі без адкрынку, вось гэтай часткі няма. У нас, у монгалаў і на захадзе Расіі, Псков, Новгород, гуслі маюць прыблізна вось такую форму, ну, за сваімі адрозненнямі. Все, распавёў пра гуслі, все. Ёсць пытанні? Так, тональнасці розныя. Залежала першаму ад ввогуле ад таго, як майстра зрабіў. Інструмент адрозніваўся, у кожнага майстра быў свой. Даўжыня струнаў, калі мензура мянялася, які дрот ён знайшоў, такі дрот нацянуў, такая тональнасць у яго атрымалася. Тут все залежала чыста тэхнічна. Адметнасці па строі, тональнасці высветлілі, што тональнасці не маглі быць традыцыйнымі, адрозніваліся ад музыканта да музыканта. Але па строі падабенствы былі, і па аплікатуры падабенствы былі. Беларускі строй зафіксаваны гусляў Мікалаем Івановичем Прываловым, навукоўцам санкт-петербургскім, кампазітар, музыст і адзін з вынаходнікаў аркестровых гусляў для рускага народнага аркестра. Ён даследаваў таксама беларускія гуслі сярод іншых традыцыйных гусляў і зафіксаваў строй беларускіх гусляў. Гэта дыатоніка без 7-й ступені. Гэта зручна. Я тут выкарыстоўваю на ніжнім дыяпазоне таксама дыатоніку без 7-й ступені, як даніну гэтай традыцыі. І сапраўды досведу і розуму нашых продкаў нізкі паклон, гэта вельмі зручна. Гэта пашырае магчымасці інструмента. Вы зараз пачуеце, што тут 11 струн, 11 нот. Здаецца, магчымасці досыць абмежаваныя. І я 15 год граю на гуслях, мяне ніхто так моцна асабліва не вучыў, майстроў не было паблізу, музыкаў, гусляроў таксама вакол мяне не было. Прыйшлося паездзіць па ўсім балтскім рэгіёне, і па Латвіі, па Літве, па Эстоніі. Резонатор. Гэта полая скрыня, але гэта зроблена з аднаго кавалку дрэва. Тут нічога клеенага няма, толькі клеена толькі дэка, якая накрывае гэты резонатор. Больш нічога не прыклеена в традыцыйных гуслях. Калі вы бачыце інструмент, дзе металічныя калкі, прыклеена вось гэтая клямар гэты, так, які трымае струны, гэта троцік струнтрымальніка. Вось гэта ўсё ўжо больш сучаснае, пазнейшае, гэта ўсё даклада 20-е стагоддзе не раней. Старадаўнія інструменты былі мінімальна клеенымі. Народны майстра заўсёды імкнуўся зрабіць усё з аднаго кавалку дрэва, каб не давяряць розным клеям. І заўсёды яно ўсё трымала, асабліва струнныя музычныя, шматструнныя музычныя інструменты, дзе вельмі моцна. Так.
традыцыйнае аздабленне. Гэты інструмент унікальнае аздабленне. Тут дазволіў я сабе крышку эклектыкі. Гэта выява 12 стагоддзя, на гуслях, прабачце, 20-го. Вось. Але традыцыйнае наша аздабленне салярныя сімвалы. Розныя колы. Тут грамавыя знакі, розныя арнаменты, народныя сімвалы, зямлі, сонца. Гэтаму інструменту. Гэты інструмент я зрабіў у 13-м годзе. Я зрабіў ужо каля 150 інструментаў, на якіх іграюць па ўсім свеце. Звяртайцеся, і вас не навучу, і зраблю вам інструмент, калі хочаце. А зараз я покажу вам, што на гэтых гуслях можна сыграць і як гэта гучыць. Можна, канешне, пачалося, экспромт, прабачце, мой выступ сённяшні. Я думаў, што я выйду і адразу прыгынну акордам пачну спяваць, але нешта я паглядзеў на вашу сённяшнюю лекцыю, захацелася её працягнуць. Прабачце. Можна, канешне, паказаць нешта на гуслях традыцыйнае, старадаўняе, але сэнс маёй праграмы, тое, што я на гэтых гуслях паказваю зараз, крыху не ў гэтым. Хочется показать белорусскую поэзию, белорусские песни, и как это можно играть на стародавних гуслях, показать, что инструмент не только мае 1000 гадоў гісторыі, але и абсолютно сучасны. Калі вы ведаеце словы, калі ласка, падпявайце, спявайце разом со мной. Я пачну гэты выступ з песні нашага славутага земляка, з песні Сержука Соколова-Войвуша. Гэта мой добры сябра, які сёння жыве ў Нью-Джерсі, на жаль, не на радзіме. Але калі жыў на радзіме, ён напісаў вось такую цудоўную песню, такая ягоная візітная картка, па якой яго все вельмі добра ведаецца. Аксамит мы, летний вечер, окинул землю. Я в озерную синечу вкуснами ловлю. Волчки слухают у росах песню соловья. Над моим ангелёсом Беларусь моя. Волчки слухают у росах песню соловья. Над моим ангелёсом Беларусь моя. Сержук Соколов-Войвуш. Белый бусел поплыл, и над вечным полесьем плывет белорусский мотыль. Тут у кожной частинцы живет. Всё земля приняла чистый водор и полыня воды, как шугал над землей небоскил в колерах народных. Молодость моя белорусская, песня партизан, хвойный туман. Песня партизан, родная земля. Молодость моя белорусская, нашу память вязе дуб земный, як символ надзель. Не змогли зарасти стежки вольницы у душах людей. Боль минулых годов с кожным сердцем и у кожной частине, кожной нашей земли есть березы, гулаги и хатыни. Молодость моя белорусская,
белый бусел плывет светлой песней для солнечных струн. Где упахнет рыхле